Задача дырэктара ўпраўлення капітальнага будаўніцтва Пінска Анатоля Сухарэвіча – арганізаваць паспяховае праектаванне, а потым і будаўніцтва новага мікрараёна са шматкватэрнай жылой забудовай. Яго ўзвядзенне запланавана на тэрыторыі былога ільнозавода. Данная площадка представляет собой территорию около 15 гектаров. Значит, предполагается на сегодняшний день построить здесь 13 многоквартирных жилых домов, 9-10-этажные. Вот. Также предварительно есть нужда запроектировать школу-сад на 470 мест. Это по нормативу. Ну и также объекты инфраструктуры, дороги около 2,5 километров, в том числе реконструкция у существующих улиц. Больш за 1000 кватэр будзе размешчана ў 13 шматпавярхоўках, а гэта значыць, новае жыллё трымаюць каля 3500 чалавек. Будаўніцтва жылля будзе весціся з дзяржаўнай падтрымкай паводле 240-го указа прэзідэнта Беларусі. На развіццё інфраструктуры ў новым мікрараёне будуць выдзелены сродкі абласнога і рэспубліканскага бюджэтаў. На сегодняшний день мы занимаемся разработкой только архитектурного проекта. Ориентировочно он пройдет экспертизу в первом квартале 2018 года. Ну, в дальнейшем уже по мере финансирования будем проектировать строительную часть. Ну и также по мере финансирования хотелось бы уже прийти на стройплощадку в конце 2018 года. Згодна з праектам, новы спальны мікрараён у Казляковічах павінен значна ажывіць адзін са старэйшых куткоў горада. Запланавана і паляпшэнне транспартнай інфраструктуры, пашырэнне руху па вуліцы 60 гадоў Кастрычніка да 4 палос. Марыя Кобіць, Діяна Мішчук, Александр Зяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».